Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Як вам наш лесик? Думаеце, ён рыхтуецца прыняць удзел у паказе мод? Уявіце, што наш разумнік будзе крочыць па подыуме, а вы, гледачы, будзеце яго фатаграфаваць і апладзіраваць. І ўсе будуць крычаць: глядзіце, лесік ідзе! У яго вельмі прыгожая сукенка! Ой. А ці твоя сукенка не сукенка? Сукенка! Аліса, ты паглядзі уважліва! Дзяўчынкі, хіба вы не бачыце, што гэта ніякая не сукенка? А што тады? Гэта тога. Што? Тога, адзенне жыхароў старажытнай Грэцыі. Табе вельмі падыходзіць. Ты пойдзеш на паказ мадэляў ці рыхтуешся да тэатральнай пастаноўкі? Ні тое, ні другое. А што тады? Я вырашыў пацікавіцца, як вучыліся ў школе старажытнай Грэцыі. І нават апрануўся, як тагачасныя вучні. Ну ты хітранькі. Мы з Касяй таксама хочам трошкі павучыцца ў гэтай школе. Праўда, Кася? Праўда! І мы можам вось так абкруціцца прасцінай, і ў нас будуць прыгожыя тогі. Дзяўчынкі, вы, вядома, можаце зрабіць сабе любую мадэль, але ў такіх тогах у старажытнай Грэцыі хадзілі толькі мужчыны. А у чым тады хадзілі дзяўчынкі? Можаце паспрабаваць прымерыць хітон ці пеплас. Ой, а я ведаю, з чаго можна зрабіць такія касцюмчыкі. Спатрэбіцца доўгі адрэз тканіны, і трэба укруціцца добра і замацаваць тканіну так, каб яна не звалілася. Гэта мы зробім за некалькі хвілін. Так што расказвай нам, да якіх урокаў рыхтавацца. Дзяўчынкі, магу вас засмуціць, але ў школу старажытнай Грэцыі вас не возьмуць. Вось яшчэ! Што гэта ты такое выдумаў? Нічога я не выдумаў. Я проста люблю чытаць гістарычныя кніжкі і добра ведаю, што шмат стагоддзяў таму у старажытнай Грэцыі былі такія правілы. І там дзяўчынкі не хадзілі ў школу? А на гэта пытанне я адкажу вам адразу пасля мультфільма. Сядайце зручней, будзем глядзець. Вы пыталіся, ці хадзілі дзяўчынкі старажытнай Грэцыі ў школу? Так, нам вельмі цікава. Адказваю, дзяўчынкі ў старажытнай Грэцыі вучыліся дома, а іх настаўніцай была мама. І што дзяўчынкі вывучалі ў дамашняй школе? Іх вучылі грамаце, абавязкова рукадзеллю, музыцы і танцам. Ой, якраз тое, што я люблю. Цікава, а што ж тады хлопчыкі вывучалі ў сваёй школе? У школу хлопчыкі адпраўляліся з 7 гадоў. Іх вучылі чытаць, пісаць, лічыць, тлумачылі рэлігійныя парадкі, абавязкова вучылі прыгожа гаварыць. Мне б хацелася зазірнуць у такі клас, дзе праходзіў такі урок. У добраранку магчыма ўсё. Давайте паглядзім, як праходзіў урок матэматыкі ў старажытнагрэчаскай школе. Аліса, перадай, калі ласка, марскія каменьчыкі. Калі ласка. Вось такімі каменьчыкамі карысталіся на уроках арыфметыкі. Ой, гэта ж не вельмі зручна насіць з сабой на урок гару камянёў. І праўда, паступова прыдумалі больш зручную прыладу – абак. Я ведаю пра такую. Гэта была такая дошка з каменьчыкамі. Усё правільна, а потым яе трошкі удасканалілі і атрымаліся лічыльнікі. Мая бабуля з такімі на урок матэматыкі хадзіла. Цікава, а задачкі якія рашалі ў старажытнай школе? Такія, як рашаюць і сучасныя школьнікі? Амаль што. Вучні падлічвалі, колькі тог можа атрымацца з вялікага кавалка тканіны, колькі ўсяго вучняў на занятках у розных класах і гэтак далей. З гэтым мы справімся лёгка. А вось, што было самым складаным у грэчаскай школе? Там была строгая дысцыпліна. За паводзінамі вучняў настаўнікі сачылі вельмі пільна. А якія школьныя прадметы школьнікі любілі больш за астатнія? Хлопчыкам вельмі падабалася верхавая язда і спевы хорам. Спяваць хорам – цудоўная ідэя. Вельмі цудоўна. А давайте разам паглядзім наш ранішні мультфільм. А можна пацікавіцца, ці шмат сярод нашых гледачоў школьнікаў? Дастаткова.
А хто з вас у вересні пойдзе першы раз у першы клас? Ух, вялікая кампанія. Гэта так цудоўна прыйсці першы раз у першы клас, заняць сваё месца за партай, пазнаёміцца са сваёй першай настаўніцай. І вучыцца чытаць, пісаць, лічыць. А потым выходзіць да дошкі і адказваць урок на выдатна. Мне здаецца, што нашы гледачы будуць выдатнікамі. А хто з вас ведае, як з'явілася школьная дошка? А хіба можа быць школьны клас без дошкі? Я лічу, што дошка з'явілася адразу ж, як і з'явілася сама школа. А мне здаецца, што гэта сучаснае вынаходства. І ў старажытных школах яе не было. Настаўнікі старажытных школ мелі патрэбу карыстацца дошкамі, але часцей за ўсё гэта былі невялікія гліняныя і драўляныя дошчачкі. І па іх трэба было драпаць вострымі палачкамі. Сцерці напісанае было даволі складана. І праўда, такіх дошчачак спатрэбіцца за урок вельмі шмат. Ды і не ўбачыш з апошняй парты на маленькай нічога. І вось трошкі больш за 200 гадоў адзін настаўнік Джеймс Піланс з горада Эдынбургу вырашыў паспрабаваць скласці некалькі невялікіх дошчачак разам і замацаваць іх на сцяне. І атрымалася адна вялікая, так? А з чаго былі тыя дошкі? З зялёнага сланцу, які знаходзіўся ў драўляным каркасе. Мне здаецца, не кожны ведае, што такое сланец. Трэба растлумачыць. Сланец – гэта горная парода. Камяні? Можна лічыць і так. Яны могуць быць розных колераў і лёгка разламваюцца на тонкія пласціны. На такіх пласцінах яшчэ 200 гадоў таму вучні пісалі пры дапамозе кавалка іншага сланца. І пры жаданні можна было сцерці надпіс. А Джеймс Піланс прыдумаў цудоўную дошку, якая складалася адразу з мноства маленькіх. Да такой можна было выклікаць некалькі вучняў і даць ім заданне. Толькі настаўнік вырашыў паспрабаваць рабіць надпісы на такой дошцы з дапамогай крэйды. Так можна было лягчэй сцерці запіс і адразу рабіць новы. Нават уявіць немагчыма, што калісьці не ведалі школьныя крэйды. Так, шатландскі настаўнік нават прыдумаў свой рэцэпт гэтай неабходнай прылады. А потым яго вынаходствам сталі карыстацца ва ўсім свеце. А можа, і нашы гледачы прыдумаюць што-небудзь зручнае для навучання. Мы ў гэтым не сумняваемся. Якраз на канікулах і падумайце над гэтым, сябры. А зараз давайте глядзець наступны ранішні мультфільм. Сябры, як праходзяць вашы канікулы? Ці шмат паспелі цікавых кніжак прачытаць? Якія цікавыя мясціны ўжо наведалі. А навучыліся чамусьці новаму? А калі яшчэ нешта не паспелі зрабіць, не хвалюйцеся. Канікулы працягваюцца, яшчэ будзе час. І яшчэ паспееце пазагараць ды пакупацца. Так. Толькі не забывайцеся гэта рабіць па правілах. Купацца толькі пад наглядам дарослых. А калі адправіцеся на пляж, не забывайцеся на ахоўны крэм. І менш сядзіце перад экранам камп'ютара і тэлевізара. Больш дыхайце свежым паветрам. А па тэлевізары мы раім вам глядзець раніцай дабраранак, а ўвечары перад сном калыханку. А зараз глядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм. Надышоў час развітвацца. Добрага дня і да хуткай сустрэчы. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку, У нашым дабраранку!